Якія шакуючыя падзеі адбываюцца проста тут і цяпер? З кім і чаму сустракаецца Лукашенка, таксама якія непрыемнасці беларусам абяцаюць яго сілавікі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Шакуючыя павароты гісторыі, якая адбываецца проста на нашых вачах. Апошнімі днямі сітуацыя вакол вайны ва ўкраіне развіваецца імкліва і так, як ніхто не чакаў і яшчэ нядаўна не мог прадказаць. Напрыклад, брытанскае выданне The Telegraph сцвярджае, што атрымала праект папярэдняй дамовы ЗША з Украінай. Дакумент датаваны 7 лютага 25 года, і умовы гэтага кантракту вельмі жорсткія, калі не сказаць кабальныя. Яны азначаюць эканамічную каланізацыю Украіны з боку штатаў, юрыдычна замацаваную на нявызначаны тэрмін. Калі верыць гэтаму дакументу, то патрабаванні Трампа адносна кампенсацыі ад Украіны ў памеры $500 мільярдаў выходзяць далёка за межы кантролю ЗША над жыццёва важнымі для краіны карыснымі выкапнямі. Дамова ахоплівае ўсё, ад партоў і інфраструктуры да нафты і газу, а таксама больш шырокай рэсурснай базы краіны. ЗША паводле гэтай дамовы нібыта будуць атрымліваць 50% цяперашніх даходаў Украіны ад здабычы рэсурсаў і 50% фінансавай вартасці ад усіх новых ліцэнзій, выдадзеных трэцім асобам для будучай манетызацыі рэсурсаў. Фактычна, гэта умовы, якія звычайна ставяць краінам-агрэсарам, што пацярпелі паразу ў вайне. Калі гэты праект будзе прыняты, піша The Telegraph, то гэта будзе эканамічна цяжэй, чым рэпарацыі, накладзеныя калісьці на Германію паводле версальскай дамовы. У той жа час Трамп, падобна, гатовы цалкам вызваліць ад адказнасці Расію. У выніку Зяленскаму даводзіцца фактычна выбіраць паміж ваенным уварваннем расіян і эканамічным уварваннем з боку уласнага саюзніка. Сёння ж у Саудаўскай Аравіі прайшлі перамовы паміж ЗША і Расіяй, прычым ані прадстаўнікоў Еўропы, ані украінцаў на іх не было, толькі амерыканскія і расійскія дыпламаты. Перамовы шлі каля 5 гадзін. Пасля ніякіх канкрэтных падрабязнасцяў не агучылі, але ж адзін з расійскіх удзельнікаў назваў іх вынікі пазітыўнымі. Прыкладна тое ж самае паведаміў і амерыканскі бок, што сустрэча прайшла канструктыўна і немагчыма было ўявіць сабе лепшага выніку. Праўда, неўзабаве амерыканскі канал Fox News са спасылкай на свае крыніцы агучыў некалькі дэталяў з перамоваў. Па інфармацыі журналістаў, паміж Расіяй і Амерыкай распрацоўваецца так званы трохступенчаты мірны план. Ён прадугледжвае спыненне агню, пасля чаго ва ўкраіне павінны адбыцца прэзідэнцкія выбары, і ўжо толькі тады магчымае падпісанне мірнага пагаднення. Пакуль што Кіеў не можа правесці прэзідэнцкія выбары па законе, бо цяпер у краіне ўведзенае ваеннае становішча, а падчас яго ніякія выбары не праводзяцца. Праз гэта расійскі бок перыядычна укідвае гучныя правакацыйныя заявы пра нелегітымнасць украінскага кіраўніцтва. Але ж крыніцы Fox News лічаць, што Расія настойвае на выбарах ва ўкраіне не проста так. Гэтым чынам Пуцін хоча, каб новым прэзідэнтам стаў нехта, хто будзе больш гнуткім, чым Зяленскі. Увогуле, галоўны пасыл, які вынікае з гэтых перамоваў паміж Расіяй і Штатамі, гэта імкненне да нармалізацыі адносін. Але вялікае пытанне, якой цаной гэта будзе зроблена і ці не стане ў выніку Украіна адданай на разарванне Пуціну. Бо пакуль што гэта выглядае хутчэй як падзел моцнымі гульцамі свету на свае зоны ўплыву. Заключыць здзелку, каб пакласці канец вайне ва ўкраіне, ЗША і Расія збіраюцца незалежна ад меркавання з гэтай нагоды самой Украіны, ды і ўсёй Еўропы ў цэлым. Акрамя таго, выглядае, што забываецца яшчэ адна пуцінская мара – раскол паміж Еўропай і Злучанымі Штатамі Амерыкі. І нядаўні выступ амерыканскага віцэ-прэзідэнта Вэнса ў Мюнхене і гэтыя перамовы пра вайну ў Еўропе без удзелу Еўропы вельмі кепскі знак. Прасцей кажучы, эпоха міжнародных адносін у ранейшым выглядзе завершана. У Еўропе больш няма архітэктуры бяспекі, якая склалася пасля Другой сусветнай вайны. Амерыка ўсё гэтак жа ўваходзіць у НАТО, але Еўропа больш не можа аўтаматычна разлічваць на тое, што ў выпадку вонкавага нападу ЗША прыйдуць ёй на дапамогу. Самыя песімістычныя прагнозы не выключаюць і таго, што ЗША можа ўвогуле вывесці свае войскі з краін Балтыі, зрабіўшы Эстонію, Літву і Латвію фактычна безабароннымі перад расійскай пагрозай. Тым часам Лукашенка сустракае гасцей. Учора ў Мінск прыляцеў фельдмаршал і вярхоўны галоўнакамандуючы лівійскай нацыянальнай арміі Халіфа Белкасім Хафтар. У аэрапорце яго сустрэў кіраўнік беларускага КДБ Іван Церцель, а сёння з госцем убачыўся ўжо асабіста Лукашенка. Господин Хафтар, привет, дорогой.
Лівія – гэта краіна паўночнай Афрыкі, куды цяпер усё больш пільна глядзіць Лукашенка, называючы гэты кірунак дальняй дугой. У цяперашняй сітуацыі, калі захад цалкам закрыты, беларускія ўлады вымушаныя хапацца за любыя дадатковыя магчымасці для продажу сваіх тавараў. А гледзячы па тым, што на перамовах быў як старшыня КДБ Церцель, так і міністр абароны Беларусі Хрэнін, то высновы тут простыя. Хутчэй за ўсё гаворка ішла не толькі пра экспарт трактароў і аўтобусаў, але і пра прадукцыю беларускага ваенна-прамысловага комплекса. Тым больш, што гэтую сустрэчу Лукашэнкі яго прэс-служба паказала вельмі коротка. Дзяжурны абмен кампліментамі, ды і ўсё. Фактычна ніякіх падрабязнасцяў не паказалі. Господин Хафтар, прошу считать, что вы приехали к своим друзьям. Вы должны знать, что мы готовы сделать для вас все, что вы увидите полезного в Беларуси. Все, о чем мы договоримся сегодня, в эти дни, которые вы будете в Беларуси, мы исполним вовремя. Непрыемны сюрпрыз для фаварыткі Лукашэнкі. Беларусь чакае прызначэння новага ўраду, і каб падабраць новых міністраў, Лукашенка нечакана вырашыў стварыць ажно цэлую спецыяльную камісію. Гэта нечаканы момант нумар адзін, бо раней такая камісія Лукашэнку ніколі не была патрэбная. Сёлета яна з'явіцца ўпершыню. Другі жа сюрпрыз гэта тое, што старшынём гэтай камісіі ён паставіў кіраўніка сваёй адміністрацыі Дмітрыя Крутога. На думку палітычнага аглядальніка Юрыя Дракахруста, гэта важны сігнал з кулуараў, і прызначэнне старшынёй камісіі менавіта Крутога – гэта дэманстрацыя і наменклатуры і грамадству, што менавіта Круты цяпер другі нумар ва ўладзе, бо ён той, хто раіць Лукашэнку, каго прызначаць прэм'ерам. А значыць, Круты стаіць вышэй за гэтага будучага прэм'ера, кім бы той па выніку не быў. Акрамя таго, цікава, што гэтае рашэнне непрыемны сюрпрыз для старшыні Савета Рэспублікі Наталлі Качанавай. Паводле Канстытуцыі, у выпадку сыходу ці смерці Лукашэнкі менавіта яна становіцца яго пераемнікам. Але ж падбіраць новых міністраў Лукашенка прызначыў не яе, а яе канкурэнта. Юрый Дракахруст лічыць, што гэтыя візантыйскія інтрыгі і дзіўныя камісіі, вядома ж, яшчэ не транзіт улады, але ж як мінімум першыя нясмелыя крокі Лукашэнкі якраз у гэты бок. У Мінску судзяць 45-гадовую настаўніцу гімназіі. Яе вінавацяць па двух вельмі сур'ёзных артыкулах за гвалтоўныя распусныя дзеянні ў дачыненні да падлетка. Цяпер жанчыне пагражае ад 3 до 10 гадоў калоніі. Сутнасць справы, як звычайна ў такіх выпадках, трымаюць у сакрэце, але вядома, што як мінімум з 2003 года настаўніца працавала ў некалькіх мінскіх школах і гімназіях на розных спецыяльнасцях, педагогам дадатковай адукацыі і настаўнікам англійскай мовы. Адметна, што яна часта мяняла школы, а ў мінулым годзе жанчына падпрацоўвала ў Макдональдсе на плошчы Бангалор. Раней у яе быў муж, з якім яны маюць агульных дзяцей, але цяпер пара ў разводзе. Адметна, што настаўніца пакуль што не ў СІЗА, а на волі. Да суда яе пакінулі дома з дзецьмі. Гучная заява сілавікоў альбо іх барацьба. Міністр унутраных спраў Іван Кубракоў заявіў, што ў Мінску пройдзе маштабная адпрацоўка людзей, якія, цытата, не занятыя ў эканоміцы Беларусі. Прасцей кажучы, прыйдуць да тых, хто не мае афіцыйнага месца працы і каго ўлады лічаць дармаедамі. Акрамя таго, Кубракоў абяцае праверыць тых беларусаў, якія працуюць за мяжой. Па выніках праверкі Кубракоў прапануе змяніць працоўнае заканадаўства, праўда, не ўдакладняе, як канкрэтна. Цытата: «Працаваць павінны усе, хто карыстаецца спецыяльнымі выгодамі, якія прадастаўляе дзяржава». Лукашенко падпісаў закон аб зменах у крымінальны кодекс. Пра яго мы казалі ўжо раней. Калі коротка, то цяпер трошкі змягчаюцца пакаранні за некаторыя злачынствы, але ж акрамя палітычных. Але ёсць яшчэ адзін важны момант, які дзяржаўная прэса какетліва не агучвае. Гэтыя новыя змены прадугледжваюць дадатковую абарону для Лукашэнкі і яго сям'і нават тады, калі ён сыдзе на пенсію. Цяпер у крымінальным кодексе з'явіцца паняцце прэзідэнт, які спыніў выкананне паўнамоцтваў, і адразу некалькі артыкулаў, якія будуць яго абараняць. Гвалт альбо пагроза гвалту ў дачыненні да экс-прэзідэнта, паклёп і абраза былога кіраўніка дзяржавы будуць карацца так жа жорстка, як і цяпер, калі Лукашенка пры ўладзе. Гэта ўжо не першая такая падстрахоўка і для сябе, і для сваіх шматлікіх сваякоў, якую ўводзіць Лукашенка. Але самае цікавае, якія ж будуць наступныя. Трагедыя з беларусамі адбылася за мяжой. У грузінскім Батумі загінула 25-гадовая беларуска. Разам са сваім хлопцам яна ехала на таксі, у якое урэзалася іншае аўто. Ад удару пасажыраў выкінула з машыны. Дзяўчына памерла, а ў хлопца шматлікія пераломы. Ён у цяжкім стане, але ўжо выйшаў з комы.
Махляры, якія дураць беларусаў, працягваюць здзіўляць усё новымі і новымі прыдумкамі. Цяпер ахвярай стала жыхарка Магілёўшчыны, якая мела дома 700 грамаў золата ў слітках. Як пра гэты скарб даведаліся ашуканцы, невядома, але ж у выніку жанчыне пазванілі невядомыя і пераканалі яе, што золата абавязкова трэба праверыць на сапраўднасць. Жанчына аддала ўсё кур'ерам і толькі тады зразумела, што яе падманулі. Міліцыя ў выніку знайшла і затрымала тых кур'ераў, але ці змаглі сілавікі вярнуць каштоўны груз, не паведамляецца. Вядома толькі, што кошт тых залатых сліткаў, якія даверлівая жанчына аддала махлярам, складае прыкладна 210 тысяч беларускіх рублёў. Мара, якая згарэла за адну ноч. Беларус уклаў больш за 400 тысяч рублёў у вялікую цяпліцу з тюльпанамі. Ён набыў участак зямлі са старым ангарам і самастойна абсталяваў яго для вырошчвання кветак. Разам са сваякамі там высадзілі 240 тысяч тюльпанавых цыбулін. У гэты бізнес мужчына ўклаў грошы, якія адкладаў на кватэру для дачкі. Але ж 7 лютага гіганцкая цяпліца згарэла амаль што цалкам. Пажар тушылі каля 4 гадзін. Што менавіта стала прычынай бяды, пакуль не зразумела, але папярэдняя версія МНС кароткае замыканне электраправодкі, а калі дакладней, заіскрыў стары бытавы халадзільнік, які стаяў на кухні ў тым ангары. Па сумнай іроніі лёсу, сам жа гаспадар яго і прывёз з дому. Застрахаваць свой бізнес мужчына таксама не паспеў, але кажа, частку кветак атрымалася выратаваць. Цяпер ён плануе прадаць хаця б іх. У звычайным рэйсавым аўтобусе, які ехаў з Польшчы ў Беларусь, спрабавалі правезці 15 пітонаў. Пры апытанні на мяжы кіроўца паляк сказаў, што перамяшчае толькі асабістыя рэчы, але брэсцкія мытнікі накіравалі аўтобус на рэнтген і ўбачылі схаваны груз у нішы пад халадзільнікам. Аказалася, што кантрабандай былі 15 экзатычных змеяў, якія былі упакаваныя ў пластыкавыя кантэйнеры. У выніку на кіроўцу аўтобуса склалі пратакол за перамяшчэнне праз мяжу тавараў з утойваннем ад мытнага кантролю. Аўтобус канфіскаваны да рашэння суда, а змею хутчэй за ўсё перададуць у адзін з беларускіх заапаркаў. Страшны канвеер працягвае круціцца. Цяпер у Кобрыне пройдзе суд над 2 братамі і сямейнай парай. Іллю Ціханенку 28 гадоў. Мужчына працаваў ліцейшчыкам на кобрынскай фабрыцы дзіцячых цацак Палешся, а брату Іллі Віктару Ціханенка 23 гады. 35-гадовы Дмітрый і 34-гадовая Наталля Кубарэцкія муж і жонка, якія маюць 9-гадовую дачку. Наталля зарэгістраваная як індывідуальная прадпрымальніца, а яе муж раней працаваў танкоўшчыкам у брэсцкім рамонтна-будаўнічым трэсце нумар 1. Цяпер жа усіх чацвярых будуць судзіць за ўдзел у мірных маршах 2020 года. А ў Мазыры за паклёп на Лукашэнку будуць судзіць фатографку Анастасію Ахраменка. Калі яе дакладна затрымалі, невядома, але цяпер жанчыне пагражае да 6 гадоў калоніі. Бяда адбылася ў Пінскім раёне. Там гарыць рэспубліканскі заказнік, прастыр, які знаходзіцца на беларуска-украінскай мяжы. Радыё Свабода атрымала спадарожнікавыя здымкі, на якіх бачныя маштабы пажару. Па іх можна зрабіць выснову, што за 3 дні з 10 па 13 лютага агонь знішчыў каля 25 квадратных кіламетраў прыродаахоўнай тэрыторыі. Спецыялісты супакойваюць, маўляў, зімовыя пажары не ўяўляюць сур'ёзнай пагрозы для прыродных экасістэм. Цытата: «Гэта пэўны шок, з якім экасістэма спраўляецца тым хутчэй, чым менш уплыву чалавека адчувае. Для асноўных ахоўных відаў птушак, вяртлівай чаротаўкі альбо вялікага арляка пажар не створыць праблем». Вось такія навіны аўторка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядите нашу Ніву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.